Працягваем выпуск. Па выніках 8 месяцаў гэтага года падлеткавая злачыннасць у Гомельскай вобласці знізілася амаль на 27%. Аднак сярод 172 злачынстваў, здзейсненых маладымі людзьмі, ёсць і асабліва цяжкія, напрыклад, замах на забойства. Каб захаваць кантроль над сітуацыяй, праваахоўныя органы працягваюць актыўную прафілактычную работу. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Прадстаўнікі пракуратуры, УУЗ і ДАІ адправіліся ва ўстановы сярэдняй спецыяльнай адукацыі, каб павіншаваць моладзь з пачаткам навучальнага года і абмеркаваць іх адносіны з законам. У Гомельскім дзяржаўным дарожна-будаўнічым каледжы сустрэча прайшла ў фармаце адкрытага дыялогу з навучэнцамі. Многія з іх прыехалі ў абласны цэнтр з іншых гарадоў і атрымалі больш свабоды ў далечыні ад дома. Арганізатары сустрэчы нагадалі маладым людзям пра памылкі, якія здзяйсняюць іх аднагодкі, і адказнасць за незаконныя ўчынкі. Падросткамі завяршаюцца грабежы, хулиганство. Несколько в меньшей мере, но все равно остается проблема незаконного оборота наркотиков. Поэтому на эти моменты мы будем обращать внимание. И проблема, с которой сталкиваются и подростки, и взрослые, это проблема, связанная с уголовной ответственностью за распространение порнографических материалов. Навучэнцы і настаўнікі ў сваю чаргу прадставілі гасцям вынікі прафілактычнай работы, якая праводзіцца ў каледжы. Выступленне агітбрыгады змянілася дэманстрацыяй відэаролікаў, якія навучэнцы рыхтавалі на конкурс па прапагандзе здаровага ладу жыцця. Са сваёй групы снімалі ролік «Против курення». Мы запісалі ролік, то што там быў маленькі мальчык. За ним не смотрели родители, не занимались его воспитанием. И он был там, получается, с сигаретой. Тем самым он показывал пример, плохой пример своим сверстникам, своим друзьям. И мы хотели бы донести эту информацию из-за этого ролика до всех родителей, всех остальных детей, подростков, чтобы они такого не делали, не курили и вели здоровый образ жизни. Моладзь таксама пазнаёмілі з дзейнасцю цэнтра падлетак, дзе яны могуць атрымаць ананімную і бясплатную дапамогу медыкаў і псіхолагаў. Асноўныя напрамкі работы – прафілактыка захворванняў і залежнасцяў, пошук рашэнняў у складаных сітуацыях. Цэнтр знаходзіцца ў цэнтральнай гарадской дзіцячай паліклініцы па вуліцы Мазурова. Задаць пытанні спецыялістам таксама можна па тэлефоне. Нумары размешчаны на сайце ўстановы. Ганна Каральчук, Дмітрый Котаў, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».